Раздел 5. Так пайшлі дні. Кожны з іх быў непадобны на другі, і ўсё ж няўлоўна падобны. Гэта таму, што кожны быў адкрыццём і нечаканасцю. Алесь гідаваў новым становішчам, празмернай пяшчотай бацькоў, недарэчнымі звычаямі палаца і неўсвядомлена ганарыўся гэтым, бо ён быў падлетак, бо яму ўжо, як кожнаму падлетку, хацелася сцвярджаць і ўстаткоўваць сваё «я». Бацькі, можа, і не ведаючы гэтага, выбралі зручны час. Непрыкметна з яго рабілі не тое, што ён хацеў, а тое, чаго хацелі іншыя. Падымалі яго о 7 гадзіне раніцы. Бадай запозна, бо ў азярышчы ўставалі раней, і ён часцей за ўсё добрую палову гадзіны ляжаў без сну. Алесь ляжаў, кожны раз новымі пасля сну вачыма разглядаючы блакітныя сцены пакоя. Над яго галавою, у куце, плыла кудысь старажытная копія з Божай маці Куцеінскай. Маленькі горкі рот, нос някратак, доўгія вочы з такой дабрынёй і тугою, што часам, асабліва ўвечары, хацелася плакаць, гледзячы на іх. Рука прыціскае дзіця, падобнае на маленькага, мудрага старога. Па старым паданні гэту ікону напісаў, пасхіміўшыся 800 год таму назад ваявода Глеб. Такі далёкі продак Алеся, што і ўявіць было страшна. Мячом прыводзіў у хрысціянства жыхароў Сухадола і Іршэ, быў у гэтым шчыраванні даверы ледзь не больш суровы, чым мсціслаўскі сабрат Воўчы хвост. Ды, відаць, не вытрымала душа бязвіннай крыві нядаўніх братоў па пяруну, таму што кінуў Глеб меч і кінуў ваяводства, і пад імем Анфімія пайшоў на чорны пострыг і вечнае маўчанне. Ікон такіх напісаў 2, адну для манастыра, другую сыну. Яна цяпер вісела ў старога дзеда Загорскага. А тая, што вісела тут, была копіяй 16 стагоддзя. Рабіў таксама куцеінскі майстра і паці. Вісела і нават з некаторым здзіўленнем глядзела на ложак з полагам, на канторку чорнага дрэва, на блюда з незабудкамі. Карэнні іх прыціснулі кавалкам мармуру, кветкі ўсталі і стаялі над блюдам суцэльнай блакітнай шапкай. Алесь ведаў, што за першымі дзвярыма светлы калідор другога паверха, што другія дзверы вядуць у ванны пакой, а потым у пакой для заняткаў, што ён можа заўсёды спусціцца з таго пакоя ў бібліятэку, што ўсё гэта для яго і гэты прастор палохаў яго. А 7 па ўсім доме білі гадзіннікі. Трэба было заплюшчваць вочы. І тады ў спальню заходзілі 2 чалавекі. Немец-гувернёр Гер Фельдбаух, тоўсты, лысаваты і надта рухавы, і прыгонны дзядзька Халімон Кірдун, памянушцы халява. Чалавек вельмі добры і вельмі змрочны, напэўна, з той прычыны, што ягоная жонка была незвычайная прыгажуня. Але сам чуў ад дваравых, што Халімону даўно варта было б яе набіць, але Халімон, відаць, па дабрыні, усё ніяк не мог рашыцца на гэта. Таму, напэўна, і змрачнеў. Алесь ведаў, што немец пачне гаворку па-свойму і не палохаўся гэтага. Проста дзівіўся, як хутка рабіліся зразумелымі чужыя словы. Як быццам выплывалі з далёкага, калісьці роднага, а потым забытага сну. Быццам даўно ведаў, а потым на хвіліну забыў. Так яно ўрэшце і было, бо да 7 год ён не ведаў іншых моў,
акрамя французскай і нямецкай. І вось цяпер прагна са свежай галавой наганяў. Немец каціўся да ложка як шар і адразу пачынаў буркатаць нешта зразумелае толькі з 5 на 10, але прыемнае. Oh, diese kleine Penbut. О, гэты Alle sind маленькі schon сануля. Kleine Усе Voglein ўсталі. singen Маленькія dem Herrn птушкі Gott спяваюць ihre Господу сваю ewigen хвалу. Ruhmlieder. Nicht? Ці не так? Der schläft aber А ён immerfort спіць і не und weiß ведае, nicht што ў ранняй einmal гадзіны Morgenstunde hat золата Gold ў вуснах. im Munde. Ці Nicht? не так? Гэта быў, на яго думку, самы прыстойны стыль размовы з дваранскім дзіцем. Фельдбаух, сын багатага бюргера, скончыў гімназію і першы курс універсітэта ў Гёцінгене. Але потым бацькі збяднелі, і сын паехаў шукаць шчасця ў невядомае Прыдняпроўе. Тут ён служыў ужо 10 год, з іх апошнія 6 у Загорскіх. Яго не адпусцілі нават тады, калі Алесь трапіў на дзядзькаванне. Засумаваўшы па рабоце, ён цяпер даганяў, хочучы, чаго б гэта ні каштавала, прымусіць вучня за нейкі год добра гаварыць па-нямецку. Фельдбаух рабіў рэзкі рух крысом халата, быццам захінаў рымскую тогу. Schon gut. Mach dich drauf zu waschen? Вельмі Mach добра. dich mutti zu Ідзі begrüßen. ўмывацца, Mach dich ідзі an die прывітацца з Gottesgabe. матуляй, Ja, ідзі an die прымаць Bücher Божы дар, wenn der Fuchs ды потым zu за keinen кніжкі, Dummer калі Fürsten князь не werden хоча will. застацца Нюх. дурным князем. Ці не так? Алеся падымалі, вялі ў ванны пакой, і там, пад даглядам немца, Кірдун абліваў хлопца вадой і расціраў. Кірдун раўнаваў паніча, і таму ўвесь час бурчаў пад нос, лаючы фельдбауха, якому, немаведама на што, далі права наглядаць за туалетам, як быццам бы ён, Кірдун, рабіў гэта без немца значна горш. Кірдун суправаджаў некалі пана Юрыя за мяжу і таму ведаў некалькі нямецкіх слоў. Нямецкая мова яго абражала. Спытае, бывала, Кірдун, ці трэба нагрэць яму ванну для ног, а немец адказвае: Das ist mir Wurst. а мне ўсё адно. Літаральна, гэта мне каўбаса. Проста чорт ведае што. Не мова, а свінства. Усё адно яму, бачыце, гарачая ванна або каўбаса. Дык пляваў я на тваю каўбасу, як ты на маю хочаш плюнуць. Чыстага і прычасанага паніча апраналі ў вузкія штаны, псеўданароднаму гарнітуру далі адстаўку ў канцы першага ж тыдня і вольную белую сарочку з адкрытым карункавым каўняром і вялі на балкон, асабліва светлы ад снежных маркіз. Тут за чайным сталом чакала маці, і у высокім крэсле дзіўная істота двухгадовы брат Вацак, які смешна вырачваў на Алеся шэрыя наіўныя вочы. Матуля цалавала Алеся ў скроню, трымала за падбародак вузкай, да смешнага маленькай рукой, пытала, зрэдку па-французску, каб прывучаўся, як спаў. «Б'ен, мадам», адказваў ён, так пакутліва падбіраючы словы, што нават малому Вацаку рабілася смешна. Елі аўсянку з малаком, яйкі ў смятку, тарцінкі з маслам і сырам, тварог і мёд. Дарослыя пілі каву, дзеці чай. З'яўляўся з аб'езду бацька загарэлы, смяшлівы, сыпаў жартамі. У рэкрэацыйнай чакалі ўжо фельдбаух і швейцарскі француз месье Жано. Гэтаму, як найбольш тандэтнаму, дазвалялася снедаць у сваім пакоі.
І тут пачыналася пакута не пакута, а нешта накшталт упартага змагання. Людвік Арнольдавіч біўся за Алесем над нямецкай і латынню плюс матэматыка і гісторыя. Месьё Жано над французскай плюс рыторыка і прыгожае пісьменства. Смеху варта было глядзець, як яны стараліся. Гадзіна ішла за гадзінай. Алесь дзякаваў Богу за тое, што англічаніна і настаўніка дзяржаўнай мовы бацька абяцаў запрасіць толькі ўвосень, калі прадасць ураджай. Часам словы трох моў блыталіся ў галаве, і хлопцу хацелася толькі аднаго, каб сёлетні ўраджай быў дрэнны. Але ён адразу ўспамінаў кагутоў, і яму рабілася сорамна. Ды хоць бы нават і дрэнны ўраджай. Не, яго Алеся ўжо нічога не ўратуе. Усё адно стары Загорскі дапаможа. У яго грошай граблямі грабі. Ад гэтых думак яго адрываў натхнёны голас Гера Фельдбауха, у якім гучалі нечаканыя для немца басовыя ноты. Гувернёр стаяў перад сакратэрам у позе Гракха на форуме. Рука выцягнута дагары далонню, вялікі палец адстаўлен у бок. Твар ганарысты, брушка наперад. Гэта ён граміў бязбожных рымлян, што задалі такой шкоды нямецкай айчыне. «Эбен дарум штурцте зих Герман Херуск». Таму Герман Херуск, льву падобна, рынуў на агіднага вара правадыра разбэшчаных рымлян, і Таўтабургскі лес стаў полем нямецкай славы. Як гэта лес мог стаць полем, думала няшчаснае дзіця. Высеклі яго немцы, ці што? Магчыма, і так. Ад іх усяго можна чакаць. Немцы. Біў гонг, абвяшчаючы канец заняткаў. Вочы Фельдбауха, якія толькі што кідалі бліскавіцы, зноў рабіліся блакітнымі і добрымі. Пасля заняткаў на хлопца наводзілі вонкавы лоск. Гадзіна танцаў, акампаніраваў на лялечнай скрыпцы месьё Жано, якая была для малога пакутай, а пасля гадзіна верхавой язды ў манежы. Падчас танцаў француз прывіваў дзіцяці вытанчаныя манеры, якія потым паспяхова разбураў грубаваты, як кожны аматар коней, містер Крэпс. «Шэнкелями не цісні! Шэнкелями, кажу, не цісні! Не нервуй коня, 100 000 д'яблаў і зарад картечы табе ў задніцу! Як падаеш, як падаеш, а яшчэ лорд! Лорд нават з коня падае прыгожа!» Непарушны англічанін да непазнавальнасці змяняўся, калі даходзіла да коней. «Азіяты! Хіба вам па-еўрапейску ездзіць? Іначай вам ездзіць, варвары! Ах, люб кай!» З цяжкасцю вымаўляў ён чужое слова. А потым шкоду, нанесеную англічанінам, зноў лячыў француз, і на заднім двары яшчэ гадзіну чуўся звон шпаг і буркатлівыя выгукі. «Тэрца! Квінта! Не так! О, месье, не так! Зноў у пазіцыю? Як вы стаіце, месье? Вы трымаеце шпагу, як начны гаршчок, пардон! Раз, два, о-ла-ла! У вас нечакана атрымаўся цудоўны удар. Ла Рош-Фуко не мог бы зрабіць лепшага. Браво, месье, я забіты. Вы забіты. Майце ласку заўтра рабіць гэта лепей». Бадай адно жалезнае,
Цалкам мужыцкае здароўе дазволіла Алесю вытрымаць усе гэтыя выпрабаванні. Ён схуднеў, на нагах і грудях выявіліся зусім не дзіцячыя мускулы, позірк стаў пільны і насцярожаны. Але затое ў рухах усё часцей прарывалася новая, лёгкая і пластычная зграбнасць. Можа, таму, што ён і раней добра біўся на палках, асабліва вялікімі былі поспехі ў фехтаванні. Ды і Крэпс, калі хлопец не чуў яго, усё часцей казаў: «Будзе, будзе наезнік». Пасля купання аж да вечара быў вольны час. Але вольны было толькі словам. Абед быў не абед, бо ўвесь час даводзілася памятаць, які нож для чаго. Лёгка было толькі есці курыцу, бо гэта елі, як і ў азярышчы, рукамі. Часцей за ўсё ён уставаў з-за стала галодны, і Халімон Кірдун, каб не звялося дзіця, цішком прыносіў яму ў пакой пад'есці. Са скрухай глядзеў на Алеся, уздыхаў па-бабску: «За што ж табе, гаротны, пакуты? Божа літасцівы, забіваюць дзіця, жыўцом ядуць». Толькі часам, вельмі рэдка, можна было ўцячы ў дворню ці ў асобны дамок, дзе жыў даязджачы карп са сваёй жонкай Анешкай, і там адпачыць душой. Дзяцей у карпа не было, і таму Анешка шкадавала паніча, частавала звыклым, арэхамі, праглымі на сланечнікавым алеі. Русая і сінявокая, такая распаўнелая і добрая, Анешка глядзела на Алеся і ціхутка падгалошвала: «Еш, бедненькі, еш, зблажэлы ты мой. І нашто? Каму гэта патрэбна? Пакутніца ты моя дарота. Па шкле цябе вадзілі, бедную, а яго па пакутах». Гэтае падгалошванне было такое чуллівае, што з вачэй Алеся ад шкадобы да сябе самі сабой пачыналі падаць рэдкія і буйныя, як боб, слёзы. Але і наплакацца ўдосталь не давалі. Толькі аджыў, як ужо шукаюць. Бацька вядзе па галерэі продкаў. Даніла Загорскі, пэндзля невядомага мастака. Даніла ўзначальваў смяротны атрад пры Крутагор'і. Загінуў разам з усімі воінамі. Ян Загорскі, пэндзаль Сальватора Розы, бадай адзіны, які перайшоў у каталіцтва. Пасля страты зяця зноў удаўся ў схізму. Быў пракляты папскім нунцыем і загінуў пры таямнічых абставінах. Забілі, пэўна, вось і ўсё, думала дзіця. Але нашто ж мне пакутаваць? Богдан Загорскі пісаў крукамі царкоўныя гімны. Бадай, адзіным шчасцем Алеся было тое, што для бацькі гісторыя рода і геральдыка былі яшчэ больш нудныя, чым для яго. Таму ён і не мог перадаць сыну захаплення гэтымі небяспечнымі рэчамі. Затое бацька зусім змяняўся, заходзячы ў круглую карцінную залу. Тут ён мог гаварыць і гаварыць. Блага ці добра, але ён даваў сыну частку таго запалу, якім гарэла яго душа. Павучыцца было чаму. Тут была адна з ранніх мадоннаў Батычэлі і адзін з яго картонаў да боскай камедыі. Мадонна Рафаэля таксама ранняя, з тых, што цяперашнія знаўцы пачынаюць цаніць нават вышэй за ягоныя познія творы. Быў позні
святы Геронім Тыцыяна, адна з тых карцін, у якіх стары майстра амаль наблізіўся да імпрэсіянізму. Было некалькі жаночых партрэтаў Лукаса Кранаха, на якіх так прывабна спалучаецца вышэйшая адухоўленасць з вачыма і усмешкай хітрай лісічкі. Строга чарнелі нагрувашчваннем прадметаў гравюры Дюрера, і мяккімі плямамі святла і ценю клубіліся гравюры Рэмбрандта. Шмат месца займалі цёмныя і цёплыя галандцы. Вялізныя нацюрморты з пладоў магла б, здавалася, нарабіць страшная навальніца, наламаўшы іх у бясконцым садзе. А нацюрморты палявання прымушалі баяцца, што пасля лютых паляўнічых, якія натварылі гэтага, у прыродзе не засталося нічога жывога. Наіўным гумарам гучаў Мартінаў дзень Йорданса. Асобна вісела страшная рака Стікс-Босха, і быццам адцяняючы яе прыказкі невядомага галандца. Вісеў пейзаж Пусена і серыя экзатычных руін Юбера Рабера. У асобнай нішы ліхтары вісеў брыльянт калекцыі — вялікая Венера Рэмбрандта. Цёплае, жывое і велічнае цела на фоне залатой парчы. Здзіўлялі вока выцягнутае ў змрочнае неба апосталы Эль-Грэка. І побач з імі манерна-пяшчотнымі і занадта рэальнымі выглядалі папялушкі калекцыі, партрэты Аляшкевіча і нацюрморты Нямцевіча, адзіных мясцовых мастакоў. Усё ж мясцовыя, дык няхай сабе і яны вісяць. І ўсё ж найбольш цягнуў да сябе Алеся той самы хлопец з канём Мантэньі. Было ў гэтай карціне нешта наіўна прывабнае і мудрае. І не ў тым справа, што хлопец быў выліты ён, хаця і ў чужым заморскім касцюме, а конь сапраўдны Урга, той самы Урга, які палюбіў яго Алеся больш за іншых, бо хлопец не абразіў яго нават празмерным недаверам на бар'еры, нават ганьбай шэнкеляў, калі конь разумее без іх, як яму трэба рабіць. Не ў гэтым была справа. Справа была ў тым, што праз лісце густа-зялёнай яблыні з залатымі пладамі глядзеў такі далягляд, якога не бывае на зямлі. Далягляд невядомай блакітнай краіны, у якую спакойна і ўпэўнена крочылі чалавек і белы конь. У 11 яго клалі ў ложак. За акном, сярод лістоты, дрыжэў і гайдаўся масляны ліхтар, шапацелі лісты італьянскай таполі, і далятаў з Дняпра неўразумелы начны крык шэрай чаплі. Алесь засынаў, здаволены сабой. А ўначы прыходзілі забароненыя, брыдкія мужыцкія сны. Ён сніў адрыну і гнёзды ластавак над галавой. Ён зноў бачыў росныя пракосы і самога сябе з біклагай на плячы. Яму бачыліся вочы каровы, яе стомленыя сытыя ўздыхі ў цемры хлява і цурчанне малака ў пенную дайніцу. І тады яму хацелася плакаць у сне, але ён усведамляў, што сны гэтыя не пасуюць яму, што да іх няма звароту. І ўставала над зямлёй малочнае мора туманоў, а з іх высоўваліся конскія галовы на доўгіх шыях. Белыя і мудрыя конскія галовы.